Заходзяць в кавярню расейцы, і вся кавярня, якая сядзела, пераходзіць на беларус. Заўсёды лічыла Лакойск лукашысцкім троху горадам. Я расла цалкам в расейскамоўным асяроддзі. Вось зараз з табой размаўляю. Але ты мяне вымушала. Толькі 11 гадоў за апошнія 250 беларуская мова была дазволенай. Мы не калонія вялікай імперіі, а мы самастойная незалежная краіна. Мовілася ад усяго расійскага контенту. Раз уж вы мяне тут прымушаеце, я не буду размаўляць. Мы размыемся і будзем вот просто грамадзянамі свету. Ну, на жаль. Слова ідэнтычнасць сёння гучыць паўсюль. І нават тыя, хто не занадта разумее, што яно адзначае, таксама яго вымаўляюць. Але што адбываецца з намі, калі знікае гэтае вялікае «мы» і калі мы астаёмся сам-насам самімі сабою? Аб гэтым я хачу паразмаўляць сёння з маёй госцей, з той, хто ведае, аб чым ідзе гаворка пры слове «ідэнтычнасць», з Алінай Герашчэнкай. Вітаю. Як ты пытаешься дома? Я замаўляю гатовую ежу. Я просто... Да, я не люблю гатаваць, я не гатую, а там ежа па падліку калорый. І вот... Здаровае харчаванне. Прагматычненька. З вечара прывозяць і на цэлы дзень. І гэтак ты заўсёды? Ну, апроч выходных. Што для цябе ідэнтычнасць? Так нават адразу? Не беларуская ідэнтычнасць, не. Так адразу. Ідэнтычнасць. Для мяне ідэнтычнасць – это тое, як сябе прэзентуе, рэпрэзентуе чалавек, кім ён сябе адчувае. Ну, калі мы пра чалавека. Вось, то... Калі ён адчувае сябе годна. Калі ён адчувае сябе годна, годны чалавек. Ну, то бок, тое, як чалавек сябе рэпрэзентуе, як ён сябе адчувае, ну, адпаведна, як ён гэта транслюе в свет, таму што можна сябе адчуваць... Калі казаць пра тваю ідэнтычнасць, якія яе кампаненты? Што гэта за тыя складнікі, якія складаюць Аліну Герашчэнку? Ну, найперш, я беларуска. Для мяне это вельмі важна. Гэта мая ідэнтычнасць, это моя каштоўнасць. Мне важна трансляваць, што я беларуска, што у мяне унікальная, класная гісторыя, культура, краіна, што я вельмі люблю, што я вельмі хачу вярнуцца дадому. Ну, гэта мая асноўная ідэнтычнасць. Калі мы кажам пра гэтыя складнікі, што гэта за складнікі? Беларуская культура. У цябе ёсць нейкія складнікі, якія уходзяць у гэты агулам, гэту беларускую культуру. Якія яны у цябе? Ёсць. Ну, я думаю, што ў мяне это трошкі як-то профдэфарміраваныя складнікі, таму што я працую з нацыянальнай ідэнтычнасцю. Адпаведна, для мяне гэта найперш мая праца і ўсё, што з ёй звязанае. Тое, што я там зараз пачала апошнія паўгады і публічна таксама. Раней была так это бэкэндам, а зараз я і публічна распавядаю пра тое, што такое ідэнтычнасць, як знішчалася наша ідэнтычнасць, таксама вельмі важна. Таму
Для мяне гэта найперш там мая праца і тое, што я і в жыцці таксама я размаўляю па-беларуску штодзённа, у мяне няма ніякай іншай мовы в камунікацыі. Я гляджу беларускі кантэнт. Беларускае трэба падтрымліваць, трэба быць в курсе, таму я гляджу, я слухаю беларускую музыку, я ствараю сабе розныя плейлісты. Я читаю беларускую літаратуру. Ну, то бок, вот у мяне гэта мае асноўныя складнікі, якія вот вакол мяне. Калі казаць пра твоё асабістае жыццё, у цябе ёсць партнер, які украінец. Так. І яго ідэнтычнасць украінская. Так. Як вы разам сябе адчуваеце? Выдатна. На якой мове вы размаўляеце? Я па-беларуску, ён па-украінскай. Мы, я думаю, нават сышліся на тым, што ён працуе з украінскай ідэнтычнасцю, я працую з беларускай ідэнтычнасцю. І мы сышліся на тым, што вот мы разам займаемся нацыянальнай ідэнтычнасцю, проста кожны сваёй. Для нас это вельмі важна, для нас это такая асноўная кожнага ідэнтычнасць, для нас это каштоўнасці. Мы шукаем розныя моманты в гісторыі, якія падобныя ў Беларусі і Украіны. Мы шукаем, што рознае. У асноўным расстраляные паэты. Так. Гісторыя там БНР, УНР. Мы рабілі цэлую там мапу, намагаліся знайсці агульныя кропкі. Па выніку знайшлі неагульныя. Але, ну, это цікава, і, ну, это шмат часу у нас займае якраз вот даследаваць нашы ідэнтычнасці. Народзіцца дзіця. І тата размаўляе па-украінску, мамка па-беларуску. І дзіця будзе расці ў гэтым асяроддзі. Як ён будзе сябе ідэнтыфікаваць? Як украінскі беларус, беларускі украінец? Як пры гэтым жыць у такім двумоўі? Ці это будзе такі беларуска-украінскі суржык? Ну, да рэчы, пра суржык з нас жартуюць нашыя сябры, калі мы пачнем размаўляць з суржыкам, таму што я ўжо пачынаю выгадваць всякія украіна-беларускія словы. У майго партнёра таксама ўжо з'явіліся словы, ну, прям беларускія в гаворцы. Ну, гэта пэўная, напэўна, праблема, но як бы з іншага боку, это ж цікава. Гэта украінскі-расійскі, трасянка беларуская. А які там украіна-беларускі? Як назавецца гэта мова? Не знаю. Не знаю, як завецца гэтая мова, але мы вельмі блізкія да таго, каб яе прыдумаць і запатэнтаваць. Я думаю, што ідэнтычнасць дзяцей, ну, па-першае, дзеці будуць з украінскім пашпартам, тут як бы такая, ну, такі момант, што это, да, украінская ідэнтычнасць, напэўна, будзе такой пэўным грунтам, але і беларуская, я спадзяюся, таксама, таму што ну, мы абодва разумеем важнасць як адной ідэнтычнасці, так і другой. У нас няма такога, што украінская ідэнтычнасць важней нашай сям'і, а беларуская там дзесьці побач пастаяла, ці наадварот. Тым больш мы разумеем, што мы абодва жывем в краінах, якія праходзяць досвед вызвалення ад імперіі, пэўны працэс дэкаланізацыі. Адбываецца гэты працэс, мы пераасэнсоўваем сваё мінулае, таму гэта тое, што нас наўпрост аб'ядноўвае, тое, в чым нам трэба быць разам і трэба працаваць над гэтым. Таму я думаю, што цалкам класна і гарманічна будзе нашым дзецям. Уяві сабе такую фантастычную гісторыю. Увесь свет размаўляе на адной мове. А дзе тады будзе наша ідэнтычнасць? Ці будзе яна навогуле? Я лічу, што мова – гэта важны складнік ідэнтычнасці. Таму, канешне, калі мы кажам, што ўвесь свет размаўляе на адной мове, ну, вельмі складана. Калі б
конечно, такая ситуация была. И 9, колькі у нас там насельніцтва, 7 з Ну, паловай. англомовний світ уже розмовляє на одній мові. Ось. Ну, то бок, яно, верагодна, з'яўляюцца нейкія маркеры, але в нашым рэгіёне вельмі складана думаць і прыдумляць і казаць, што вот калі б мы размаўлялі на адной мове, то у нас была б там нейкая свая ідэнтычнасць. Ну, нет. На жаль, імперія так пастаралася, што вельмі доўга мы не зможам даказваць сваю суб'ектнасць, даказваць сваю ідэнтычнасць, сваю беларускасць. Я раблю ж вельмі шмат памылак у беларускай мове. Вельмі шмат. Але я не ведаю, як мне ее подтягивать яшчэ. Я читаю, слухаю музыку, я размаўляю нават з друзьямі, з сябрамі час ад часу. Але як захаваць гэтую беларускую ідэнтычнасць, калі я не жыву ў беларускамоўным асяроддзі? Ты чатам GPT карыстаешся? Так. Ты на якой мове размаўляеш? То на рускай, то на ангельскай. А чаму на рускай? Потому что я пишу на русской. Потому что гэта была першая мова. Ну так, я разумею. Вось і адказ. Ну, то бок, тут... Але я ж не карыстаюсь ім нават і не кожны дзень. Гісторыя з беларускай мовай, гэта такая, ну, эта тэма, трэба проста прызнаць, што гэта супер складана. Вот, ну, хочаш ты бегаць па раніцах, это будзе супер складана, там, в морозы вставаць, там, хадзіць, увогуле прымушаць сябе, ну, это цяжка. Дзяцей выхоўваць, это цяжка. Сабаку вон в мороз таксама цяжка выгульваць. Ну, то бок ты береш на сябе нейкую адказнасць і ідзеш за этой адказнасцю, ну, таму што вот я без вот этой вот романтызацыі, што я адзін раз загаварыў і всё, і мяне палілося, як родная, не будзе такога ніколі. Вось зараз з тобой размаўляю беларускай. Але ты мяне вымушала. Казала, ты будеш са мной размаўляць? Буду. Цяжка. Це добра беларуская, ну, якби, чому? Ну, мені в свій час допомогло, по-перше, у нас на праці було так, що навіть ті, хто з нами супрацовничали, ну, якби в побуті були російськомовними, у нас, ну, ніяк не прийнято було на праці, наприклад, розмовляються російською. Ми завжди розмовляли по-білоруську. Коли ти перейшла першиню на білоруську? Я заговорила, у мене це був вельми довгий шлях, тому що я довго не могла, ну, у мяне просто беларускай мовы не было в жыцці настолькі, што я думала, што я ніколі это не асілю, што это будзе для мяне такая, як бы... У якім асяроддзі ты расла? Я расла цалкам в расійскамоўным асяроддзі, больш за тое. У мяне настолькі для мяне была незвычная беларуская мова, што я в школе Караткевіча, Коласа, я читала расійская, я читала в расійскім перакладзе. А у меня, ведаешь, як з Караткевичем было? Я прочитал «Дикое полювання» на российской. И прочитал, вельми сподобалося. И мне мой сябра каже, ты на белорусской читал? Не, на российском. Это инша литература. Ты прочитай на белорусской. Ну, я прочитал на белорусской, и от того часу я больше не читал Караткевича на российской. Это такие... Ну, вось, ну, якби я оправдываюся это там школьным вот этим часом, і от, і був, напевно, в Лакойську. На Лакойську? Вау! Доволі, завсёды лічила Лакойську лукашистським трохи городом, перебачте мене, зараз вельми сумую, і у мене така ностальгія, але ну, от у мене було такое некое вот в свой час, ну, не ведаю, ну, короче, хотілося хоча з'їхати, ну, от як завжди відбувається, а потім ти починаєш вже, от ностальгія вертається. І я в 2018 чи 2019 вперше заговорила по-білоруську, вельми так дренно і не впевнено, 18 чи 19, ось, да, ну, і я розмовляла тільки з тими, хто зі мною розмовляє по-білоруську. В житті я була російськомовна. Я займалася активізмом.
І я розуміла, що це важливо. Ну, то бок у мене неяк, паступова приходила... Спочатку у мене так само було таке відторження, тому що пару разів мені там зробили заувагу, доволі непригоже. І я така, ну все, раз уж ви мене тут примушаєте, я не буду розмовляти. Ось, а потім це все одно пройшло, і сенсування того, що це вельми важливо для ідентичності, вельми важливо, в принципі, для того, як займатися неким активізмом, агулом, якби, некими білоруськими справами, то я почала просто намагатися видавлювати себе. Ось, і я заговорила, і, ну, цілком уже в побуті я перейшла в 23-му році. Довгий час я вдома ще так это... Втихую. Я коли я зрозумів, що коли виправляють помилки, це вельми болюче, я став сам казати, коли вмієш помилки виправляти. І це зняло напруженість. Коли запустився проект «Годно»? «Годно» запустился в конце 2019 года. Публично мы вышли 25 соковика 2020. У нас день на родину в День воли. Вау, символічно. Коли гэты проект пайшоў у жыццё, аб чым ты марыла? Каб што адбылося вакол? Ох, рассказываю. Коли проект запускался, у нас был план на 2020 год, что мы зробим фестиваль белорусской культуры в Менску, фестиваль арт-мастацтва там, ну, у нас было просто грандиозные планы, у нас нават мы ходили за этими планами попередне в Мінгарисвыканкам, и у нас было там, типу, это символичное, что, типу, ну, в принципе... Зараз звучить як фантастика. Так, але у нас на той момент було типу, а-ля вот такий символічний апрув, що ми можемо до цього рихтуватися і подавати заявки, і от, ну, і ми там це все так розписували. Ну, але, ведаєш... До 13 соковика 20-го. Стагоддзя БНР нам гэта міф стварыла, што все будзе... Так, так. Ну і годно ще й було перша початкова ідея була якраз протягнути вот эту історію стогоддя БНР, що люди приходять на, ну, приходять, цікавляться, і тому треба більше розповідати про білоруську культуру, білоруську ідентичність, тому от створюється такий великий проєкт, і ми будемо разом, от, ми Мова Фест же так само організовували в 2020 году на там 5-6 тысяч человек, ВОК 16, тоді от була така, і там уже була дискусія про національну ідентичність, тобто ми тоді вже закладали, тими кроками йшли. Коли ми у 2020 году до виборів згуляли 20 спектаклів «Собаки Європи» в Менску, окей, 16, ну так само вірно. Все, новая история. Я поспела в свободный театр сходить, здається, это был вересень 20-го. І ми там в конце встали, у кожного був словничок, співи. І ми там співали, не пам'ятаю вже що, але там некілька навіть пісень співали. Зараз у тебе вже мари інші. Зараз так. Які зараз? Ну, зараз, насамрэч, я бачу такую, ну, погрозу, погрозу, назовем это так, погрозу розмивання національної ідентичності як в Білорусі, так і за межою. В Білорусі зрозуміло, що є супер позитивні тенденції, яких не було, напевно, ніколи. Там стільки книг білоруськомовних не скупалося. І не видавалося. І не писалося, так. Стільки там люди по-білоруську не розмовляли. Ну, тобто, зміни є, і вони бачні. Але все одно уплив так само є. Стільки російських домов в Білорусі так само ніколи не працювало, кільки зараз, самоль в кожному регіоні.
рэгіёне. Ну то бок уплыў Расіі зараз і тое, колькі яна влівае в культуру. Супрацьстаіць, і гэта было зразумела. Вось, таму хутчэй это такі галоўны выклік, з якім зараз мы намагаемся працаваць і публічна, і не публічна. Вось, і, напэўна, зараз мара – это проста захаваць сябе, захаваць нашу беларускую ідэнтычнасць і разам з ёй нашу суб'ектнасць, што мы не калонія вялікай імперіі, а мы самастойная незалежная краіна. Надае аптымізму, што ёсць нават ты, потому што для мяне ты той культурны менеджер, той сучасны культурны менеджер, які адказвае на мои пытанні. А што далей рабіць? Таксама, як і Беларуская рада культуры. Гэта некая супольнасць людзей, якія могуць дамовіцца аб тым, што рабіць і як рабіць. І калі там ёсць такія менеджеры, як ты, і не толькі ты, яшчэ там шмат людзей, прозвішча зараз мы не заўсёды называем, але гэта дадае аптымізму. Но я не ведаю, колькі ён яшчэ прадоўжыцца. Тут залежыць ад нас. Гэта не пра тое, што мы вінаватыя, што в такой сітуацыі апынуліся, не мы вінаватыя, да? Але это пытанне пра нашу здольнасць выжыць, перажыць, это пра нашу суб'ектнасць, наколькі мы гатовыя ісці і казаць, што мы беларусы, ганарыцца гэтым. Мы можам гэта хацець, але як гэтае кола пашыраць? Калі мы нават без метраполіі, калі мы жывем у эмігранцкім асяроддзі, як пашыраць тое кола, беларускае кола? Гэта такія працэсы, якія пачынаюцца з сябе, потым пераходзяць на сваё асяроддзе бліжэйшае, потым там яшчэ шырэй яшчэ. Мы не можам прымусіць грамадства, все заўтра размаўляем па-беларуску. Не, гэта неправільна. Нам трэба проста сваім прыкладам паказваць, сваім імпэтам, прывабліваць людзей гэтым. Гэта сапраўды класна, калі ты разумееш, хто ты. Это сапраўды, это нават філасофскія нейкія пытанні. Ты адчуваеш там шчасце ці нейкія эмоцыі, нават калі яны негатыўныя, але ўсё роўна ты іх адчуваеш там у стаўленні да таго, як цябе ўспрымаюць вакол. Гэта надае табе нейкую унутраную сілу, калі все людзі вакол разумеюць, што ты беларускай, для цябе гэта важна. Калі так трэзва ацэньваць, хто зрабіў за апошнія гады больш за ўсіх для развіцця, для пашырэння, папулярызацыі беларускай мовы, то это будзе Мікіта. Таму што чалавек зрабіў учынак, якога ніхто нават ад яго не чакаў. Такі, як было першыню ён казаў, гэта такі чэлендж. Усе такі, як ты можаш чэлендж? Што гэта за чэлендж? Гэта беларуская мова, гэта святое. І нават пачаў размаўляць, а потым ужо і ўсё. Все эфіры, і все такія, ён ужо вядзе мова на новае. Не прайшло і аднаго. Але колькі людзей на такія ўчынкі гатовыя зараз? Не шмат. Не шмат. А як зрабіць, каб было больш? Не шмат, хаця б больш. Ты мне зараз задаеш пытанне, бо я адказваю за всю беларускую нацыю. Так, прыйшла культурная менеджерка, прыйшла адмаўляцца, размаўляць. Мы намагаемся папулярызаваць беларускую мову, распавядаць пра беларускую культуру. Гэта ж пытанне такое найперш асэнсаванне асабістага. То бок я асабіста мушу зразумець, што для мяне это важна. Ніяк па-іншаму мы да гэтага не прыйдзем. І улічваючы ўвесь каланіяльны ўплыў на нас, гэта ўсё тое, што пачынаецца з нас асабіста. І тут, дарэчы, можа дапамагчы такія, напэўна, не ведаю, як па мне, две эмоцыі, два пачуцця. Одно – это любоў, а іншае – это злосць.
любоў это таго, што вакол нас і тое, што мы хочам, мы любім і нашу краіну, і людзей, якія в ёй жывуць, і мы хочам, каб яна была незалежная, каб все у нас было добра, і таму мы як бы да гэтага ставімся так, што гэта нас як бы падталківае на нейкія больш рашучыя крокі. А іншае пачуццё это злосць, это калі мы пражываем тое, што з намі зрабіла імперія, тое, што мы прызнаем, што нас знішчалі. Так, людзі, шмат хто размаўляе расейскай не таму, што яны гэта абралі, а таму, што ім это навязалі, і яны зараз, што ім рабіць? Бок, але калі мы пачынаем разбіраць гэта і пачынаем думаць, окей, а вот все кажуць, што беларуская мова забаранялася, давайте падрабязней даведаемся, а што гэта значыць, што значыць забаранялася. А калі падрабязней даведвацца, то мы даведаемся, што толькі 11 гадоў за апошнія 250 беларуская мова была дазволена і неяк можна было штосьці на ёй рабіць. І гэта выклікае злосць. Вот пражыванне гэтых эмоцый таксама падталківае да таго, што мы асэнсоўваем сябе беларусамі, мы разумеем, чаму важная беларуская ідэнтычнасць, і мы ідзем насустрач гэтаму. Яно само да нас не прыйдзе ніколі. Мы размыемся і будзем проста грамадзянамі свету. На жаль. 5 пунктаў. Што трэба зрабіць, каб адчуваць сябе беларусам? Я думаю, что нам важно прийти до этого асэнсавання, что такое суб'ектнасць наша. Может быть, это вельмі складанае слово для кожнага з нас і гучыць неяк. Але мы вельмі часто кажам, што нам трэба адыходзіць ад вобраза ахвяр. І тут хочу просто трошки удакладніць, што ад вобраза ахвяр нам трэба адыходзіць, калі мы кажам пра сябе, пра тое, што у нас не бедная такая культура, а пра тое, што наша культура унікальная, мы вельмі цэнім, што мы беларусы, это наша каштоўнасць, і таму мы несем гэта далей. І в этом мы мусім адыходзіць ад вобраза ахвяр. Але з іншага боку, мы мусім прызнаваць, што тое, што з намі адбывалася гадамі, гэта дрэнна, і мы не хочам, каб так было. Калі мы прызнаем это уплыў на нас імперіі, які ў нас быў, які зараз застаецца, то у нас з'яўляецца суб'ектнасць. Мы кажам, што мы, беларусы, так было, мы это прызнаем, але мы не хочам, каб это так было, і мы ідзем далей. І тады мы можам казаць пра тое, што наша незалежнасць это важна для нас, наша каштоўнасць это важна для нас. У нас, мне проста падаецца, людзі да гэтага не вельмі гатовыя, бо калі я пісала пост пра каланіяльнае мысленне, мне сказалі, казаць пра каланіялізм это таксама каланіяльнае мысленне. А это якраз такі імперскі наратыў, это вельмі яскравы імперскі наратыў, это такі парадокс. Імперія кажа, што у вас там культура бедная, вы там вообще, і мы такім чынам становімся ахвярамі, але калі мы, баючыся падавацца ахвярамі, адмаўляем гэты ўплыў, то мы таксама гуляем па яе этому сцэнарю, што таму нам вельмі важна прызнаць это у сябе ў галавах, усвядоміць, што мы настолькі зрасейшчыны, што так нам трэба прайсці гэты шлях. І пачынаць гэты шлях так праходзіць. І тут яшчэ хочу, напэўна, сказаць пра тое, што, можа быць, трэба, калі мы кажам пра эту такую суб'ектнасць і гэты шлях да беларускага, не трэба баяцца радыкальнасці. В тым сэнсе, што радыкальнасць это не агрэсія, а это такое наша яскравая пазіцыя, што мы беларусы. Бо, мы в такім рэгіёне, што мы калі гэтага не будзем казаць, то нас знішчаць.
Вот. И это не про агрессию, не про то, что хтось там радикальні маргінали і вообще, а это якраз от про нашу таку особистую, вона може бути для себе та межа у когось там широка, у когось маленька, але вот это такая для себе рамка, что вот я отстаиваю свою белорусскость, потому что, ну, для меня это важно. Вот мне выдается, что это такое прям ключевое. Я не ведаю, что, ну, все з себе починається, з себе, со свого вибору. Ну, давайте розмовляти по-беларуску. Вельмі гучыць проста, само дзеянне складанае, не романтызуем, не патрабуем ад сябе, што мы это за адзін дзень, за некаторыя годы, 2 і 3 да гэтага ідуць. Это нармальна, не трэба. Але ну, трэба мова нашей ситуации, в нашем регионе это важный маркер идентичности. Тому размовлять по-беларуску, цікавіцца беларускай гісторыяй, культурай. Знайдзіце штосьці адно, падпішыцеся, не знаю, на адзін які-небудзь канал. І просто трошки на локал, напрыклад. Ну, да, у кожнага свой фармат, але і ў іх в гутарках даволі цікавыя і класныя, і беларускую мову чуеш, і яны абмяркоўваюць і падзеі беларускія, вельмі класна і смешна, да, это лёгкі фармат. Мне вельмі падабаецца Тимоха Кудович на белсайце з гэтымі коцікамі. Я просто, я ведала... Я хочу адмовіцца ад коцікаў, я ведала, што яно выходзіць, але я ніколі так не глядзела, а потым я пачала глядзець, і для мяне это было так нечакана, бо я так фоном включила і не бачила на екрані. Серйозний Тимох. І потім, да, я чую ті голоси, така, хто там розмовляє? Гляжу, а там, я така, реально, це котики? Тому, ну, штосьці адно лёгкае можна для сябе знайсці і глядзець. Беларуская музыка, столькі вельмі класнай беларускай музыкі выходзіць. На розны густ. Паглядзіце, што в Беларусі выходзіць. В Беларусі вельмі шмат чаго выходзіць. Вот яшчэ вельмі важна, калі вы ствараеце контент, стварайце яго беларускай, тому што это таксама вельмі важна для таго, каб пашыраць гэта. Калі б мы так марылі, і змяняецца сітуацыя ў Беларусі, мы вяртаемся, или ты вяртаешся в Беларусь. І аб чым бы ты марыла, што рабіць там у той час, калі ты вернешься? Я по шчырасці боюся про это думаць. Я боюсь про это думать, тому что калі я з'їжджала і думала, што я з'їжджаю на 2 месяцы, так, я разумела, што я буду рабіць, што я вот вернуся, буду там далей намагацца штосьці арганізоўваць, там канцэрты, там. Яшчэ 2 гады таму мы рабілі внутрыгодна планаванне, мы уяўлялі вот гэты момант, калі мы вернемся в Беларусь, бо ну неяк жа трэба нейкую мару мець, да, якая матывуе. І мы вот уяўлялі, што мы вернемся, мы будзем такім там нейкім лейблам і будзем дапамагаць ствараць контент, і будзем самі ствараць контент такі, да, прадусарскі, да. Вось, у нас было такое бачанне, што вот мы будзем такой агенцыяй там і... А зараз я не ведаю. Я впершыню, напэўна, просто прызналася сабе і дапусціла думку, што ну, той Беларусі, пра якую я весь гэты час думала, марыла, яе ўжо няма. Таму, ну, калі я вернуся, то мне давядзецца просто адаптавацца да той сітуацыі, да тых выклікаў. І, ну, там 100% будзе працы просто уйма. Трэба будзе там, не ведаю, канцэрты рабіць, ці просто івенты, ці ввогуле рабіць кватэрнікі па 20 чалавек, ці, ну, не знаю, ну, што заўгодна, але, ну, трэба будзе просто да гэтых быць гатовымі і штосьці рабіць. Ну, што не ведаю. Тебе зараз бывае час ад чаю? Такого. І калі бывае, то што цябе трывае? Ну,
бывае час ад чаю. Я скажу, што мяне вельмі радуе тыя навіны, якія з Беларусі даходзяць, бо мы так намагаемся трошки адсочваць, што адбываецца, плюс у нас там ёсць як бы з кім звязвацца. Напрыклад, якія Ну, не ведаю, была такая гісторыя, распавядалі хтосьці з падпісчыкаў, што в беларускай кавярні сядзяць беларусы, размаўляюць расейскай, все звычайны дзень в Беларусі. Але заходзяць в кавярню расейцы, і вся кавярня, якая сидзела, пераходзіць на беларускую. Ну, ты разумееш, што окей, ну, людзі жывуць так, як ім зручна, ім трэба закрываць свае нейкія базавыя патрэбы, таму тут гаворка не ідзе пра нейкую асветніцкую працу, все пачалі размаўляць па-беларуску і несці это в свет. Але тое, што в крытычна важныя моманты людзі пераходзяць, гэта значыць, што яны разумеюць, што яны не Расея, і што калі яны змяшаюцца з гэтым, яны ўжо назад будзе вельмі складана. Як прыязджаць на Украіну і размаўляць па-расейску, уже не ведаю. Можа, калі б змянілася сітуацыя з вайной, калі б вайна, каб Украіна выстаяла, то, можа, гэта бы пачало і паскорыла б змены ў Беларусі. Я кажу не пра змены там ураду, а ментальныя змены. Ну так, я думаю, што... Ну, я агулам, насамрэч, думаю, што беларусы збольшага не падтрымліваюць Украіну. Тыя, хто внутрі Беларусі, яны падтрымліваюць і хочуць перамогі Украіны, разумеюць якраз на... У нас ж заўсёды гучала, да, што вы хочаце, як ва Украіне. Ну, і людзі якраз такі... Хорам казалі хочам. І людзі якраз такі, ну, як бы не хочам, але так таму і трэба захоўваць беларускае, інакш, ну, вот, таму прапаганда, падаецца, што сама сабе это вырыла яму. Вось. Ну, таму што сапраўды, калі думаць, ну так не хочам. Вот. Таму важна сябе захоўваць. Я думаю, што так. Ну, перамога Украіны, яна б вельмі абрадавала шмат якіх беларусаў, дала б надзею, і яна б, ну, з маральнага пункту гледжання дапамагла зрабіць гэты крок яшчэ бліжэй. Ну, але калі казаць пра беларускую аўдыторыю, яна інфантыльная ці не? Я б не хацела даваць ацэнкі беларускай аўдыторыі, таму што яна розная, ну, і хутчэй вот гэты тэйк пра памяркоўнасць, забітасць, інфантылізм, ну, это таксама імперскія тэйкі. Мне здаецца, што яна не вельмі падрыхтаваная для пераменаў. Яна не хоча пераменаў і, можа, пугаецца. Трэба разбірацца і адыходзіць ад вот гэтага 100-500 разоў, так скажу, ад імперскага ўплыву. Я, калі шукала, рыхтавалася да інтэрв'ю на Еўрарадыё з Дмітром Лукашуком, я шукала вынікі перепісу, которые апошнія в расійскай імперіі. Я неяк набрела на нейкі сайт, это была там нейкая бібліятэка расійская, карацей, супер бредовы нейкі в дебрі пазалазіла, але выпадкова просто адкрыла нейкую кніжку, дакументы, там конца 1800, там, что-то 90, ну, что-то такое, нейкі год. І вот там описывается типичный вобраз беларуса, тутэйшага, як такога памяркоўнага, інфантыльнага. Ну, як бы... А это прапагандысцкая літаратура расійская, разумееце? Ну, то бок, яны зрабілі все, каб паказаць, што наша культура неважная, што мова ваша фігня, не мова это. І вообще вы там все, у вас няма ні сваёй ментальнасці, ні сваёй, вы рускія, да, там, ці со знакам якасці. Ну, типу, савецкія, рускія. Так, савецкія. Ну, і нам ад гэтага трэба выходзіць, нам ад гэтага трэба максімальна адталківацца, і тады ў нас з'явіцца суб'ектнасць. Але, ведаеш, для гэта трэба зразумець тое, што адбывалася ў гісторыі. Калі кажуць пра беларусаў, дык чаму у вас былі паліцаі, нацысты і партызаны? Мы кажам, так мы эту вайну не пачыналі. Мы не мелі нікога дачынення да гэтай вайны. Гэта вы ваявалі на нашай тэрыторыі.
Ну, а мы не ведалі, як сябе паводзіць. Мы на пачатку адзін алгарытм, там мы ўсе шлі ў паліцаі, а потым мы ўшлі ўсе ў партызаны. Ну, то ж было не... Гэта быў не наш выбор, гэта быў выбор ваш. Вы сюды прыйшлі, не мы. Больш за тое, партызаны першапачаткова шлі рускія, якія прыязджалі на беларускія тэрыторыі, ішлі, і потым это все выдавалася як за агульную такую карцінку. Другая сусветная вайна, это для мяне вот тая кропка, ад якой я лічыў Беларусь у адную старану і ў другую. Таму што мы, так здарылася, што на гэтым перакрыжаванні, выбачаю за памылкі, на гэтым перакрыжаванні, калі беларусы паўсталі, тут гаўно і тут насрана. І што рабіць, блин? І да, наша гісторыя такая. І зараз мы дзе-то 5 каля гэтага перакрыжавання стаім. Таксама з пытаннічкай. І што? І што? Ну, варта цікавіцца сваёй гісторыяй, цікавіцца хоць трошачку. Нават калі паглядзець імёны всіх гэтых нацыяналістаў, як, да, это ж все наши люди, якім просто імперія навесила вот эту бирку, что вы националисты, коллаборанты, там и все. Калі разбираться, так, калі разбираться, это люди, якія стваралі беларускую культуру. Ну, то бок там вельмі шмат чого цікавага, просто, ну, трошечки, ну, трэба цікавіцца. Ну, на жаль, не будзе это так вот, что нам это все придут, дадуть это веды в голове, и мы такие, ой, ну так, мы белорусы, мы там, ну, нет. А что для тебе белорусская история? Где она? Где тыя кропкі біфуркацыі, якія ну, цябе ў нейкую складаюцца ў нейкую лінію? У меня есть белорусская история, до речі, адносіны складаней, чым беларускай мовай, потому что я беларускую историю, ну, это таксама было тое, вот, что я типичный такой человек, який вырос вот в колоніальным таким, я такая, беларуская мова фігня, історія, що там цікавого. Але, ну, я вже зараз, якби, за стільки год і праці, і зараз яшчэ больш, бо я стала і там відэа здымаць, яшчэ больш вывучаю, цікаўлюся. Напэўна, для мяне асноўная і адпраўная кропка — это БНР. Ну, это прям свяцейшае, што ў нас ввогуле толькі ёсць. Вот. Хаця, я калі рабіла, вот мы з моим женихом рабілі ту мапу такую БНР, што там куды, колькі там было партый. Это такие флешбеки, там столько было организаций, там одна разваливалася, перетворалася в іншу. Гранты. Так, это поспрачалися за гроші, это перейшли з одного в тое. І там стільки вот такого цікавого, ну, історія повторяється, ми ж її не вучимо, стільки ми разово її пройдемо. Але, ну, вот для мене це, напевно, відправна кропка, вже, якби, потім все остальне підтягується. У меня первое было, когда я стыкнулся с белорусской историей, это книга Ярмоловича, когда вышла «Великое княжество Литовское». И это было для меня таким, да ну, не может быть. А потом уже БНР. Не, потым другая сусветная вайна, а потым назад до БНР. І ось гэтыя тры кропкі, яны склалі ў мяне нейкае паразуменне, хто я, хто мы, дзе мы апынуліся зараз. Але калі ты чытаеш пра, вот калі ты кажаш пра гэтыя ўсе паўторы гісторыі, гэта, ну, час ад часу пугае. А потым ты ведаеш, што рознае выйсце было. У тых было такое, а ў нас можа быць іншым. І наша можа быць лепш за той варыянт. А можа быць горш. А можа быць горшай. Калі мы вернемся да ідэнтычнасці, штогодна робіць наконт таго, каб пашырыць гэтую глебу ідэнтычнасці беларускай?
Ну, з публічнага, з таго, што мы зараз робім рэгулярна, это мы ведзем нашыя старонкі ў соцсетках, мы робім розны контент. Як Беларусь стала заснавальніцай АГАН, калі не была незалежнай? Чарнобыль стаў катастрофай не толькі праз выбух. Яго страшнейшым зрабіла савецкая ўлада. І зараз так, больш актыўна апошнім часам прям нас прыбавілася сілу матывацыі ресурсаў, тому з такога вот, мы займаемся, больш распавядаем пра гісторыю, пра розных беларусаў, беларусак, пра іх жыццё і чым яны займаліся і наколькі ўвогуле это былі крутыя людзі. І мы рабілі в мінулым, это ўжо паза мінулы, дарэчы, мы рабілі школу медыяактывізму, мы трошкі збіралі людзей, распавядалі пра важнасць ідэнтычнасці, як працаваць з ёй в медыа. І такі мы стараемся рэгулярна рабіць. Зараз трошкі складаны апошні год быў. Таму пакуль што мы это не рабілі, не робім. Таму зараз з публічнага, што магу сказаць, это вот мы робім контент. Што ў культуры нават спрацоўвае на гэту нашу ідэнтычнасць? Якія методыкі, якія прадукты, што робіць нас мацнейшымі, калі мы што чытаем, глядзім, не ведаю. Я б сказала, што, напэўна, гэта працуе в комплексе нейкім, таму што, канешне, можна штосьці там перыядычна глядзець, і гэта, нейкія думкі, яны будуць заставацца, мы будзем там хадзіць, рэфлексаваць. Але мы в эміграцыях, хтосьці ў Беларусі, трэба паесці, трэба на працу схадзіць. Это такая рэч, што трэба неяк больш комплексна, што ли, падыходзіць, то бок там слухаць беларускую музыку, чытаць беларускія кнігі, аўдыакнігі. Вся класіка беларуская ёсць в аўдыо. Добрым выкананні, вельмі добрым выкананні. Так, і пры тым ёсць як відэа там па 5-7 гадзінаў, якія можна там включыць летні на дзень, увогуле проста фонам, каб шлі. Так і падзелены на кароткія, там, хто пад іх засынае, хто, то бок, можна штосьці простае рабіць. Неяк будзе гэта зернятка закладацца і прарастаць. Але ў мяне адчуванне, што заўсёды не хапае канцэртаў, не хапае тэатральных пастановак, не хапае выстаў, ўсё время адчуванне, што не хапае. Заўсёды будзе не хапаць. І не хапае вялікіх здарэнняў, які калі там кажам пра тыя ж там сабакі Еўропы, калі з'яўляецца раман, які такі трэба яго прачытаць, трэба. Это такой 1000 старонак, трэба, ладно. А зараз, кстати, Шупа записывае, уже нават палову запісаў аўдыёверсіі «Сабак Еўропы». Гэта можа стане такім вялікай справай. Цябе чаго не хапае? Мне не хапае контенту. Щиро скажу, бо після того, як я перейшла цалкам в побыце на беларускую мову, я адмовілася ад всього расійського контенту, ад расійської музики, кніг расійської, ютуба, то бок цалкам. І немагчыма ад чогосьці адмовіцца і потым сидіти такі, мне нічого не надо, я якби така святая, от я ад всього адмовілася. Треба заўсёды нейкая замена. І такої колькасці беларускамоўнага контенту яго няма. Мне яго не хапае. Я там этих гутарак, яких месяц не выходзіла, мне была ломка. Я прям чакала, я там убачила... Так, я убачила і драка на Белсаці у Мілказёравай, я там адразу коменты пісаць, чакаем гутаркі, у мяне прям... Сапраўды контенту не хапае. Што для цябе смак шчасця зараз? Я шукаю нейкі баланс і гармонію паміж працай і асабістым, бо я заўсёды была такая, трэба працаваць 24/7, будем працаваць 24/7.
як казаў заўсёды белавус, я жанат на Беларусі, і я такая, ну, в прынцыпе, вот что-то, нешта падобнае ў мяне было. А зараз як бы з'явілася асабістае жыццё, і ну, в такім памере, не хочу просто обесценить весь свой папярэдні досвед, але в такіх памерах мае пачуцці ніколі не былі такімі моцнымі, яскравымі, і у мяне як бы з'явіўся такі прям реально челлендж знайсці вот гэты баланс, як не працаваць на выходных, напрыклад, каб правесці разам час. Віншую, гэта вялікае. Альбо мы просто разам працуем і праводзім так час, ну як бы просто... Гэта у свеце не шмат, таму віншую. Так, тому зараз для мяне вот гэты баланс, што ёсць і праца, яна як бы ідзе, і мы бачым, там у нас ахопы выраслі сторонак за апошні год, там в 1,5 разы, і тое, што вот у мяне асабістае жыццё. І оно неяк мяне натхняе, што вот яно быццам бы складваецца в той пазлік, як бы куды я рухалася. Ну, пахвалі мяне. Ты молодец, ты такі котик. У меня есть на себе питання от гостя. От гостя? Ага. Свята... Ну, той, хто був до тебе. Добре. Свята чого б ви зладили у Білорусі? Цікаво. Свята чого я б зладила в Білорусі? Я ведаю про одні поминки, але не буду об этом. Божечки. Слухай, Я б було так шмат фестивалів я б зладила вялікі марш ідэнтычнасці. І я б не абмежоўвала, і просто каб это было настолькі яскрава і з розных падыходаў, што для чалавека ідэнтычнасць. Я б зладила вялікі марш ідэнтычнасці. Добрая ідэя. Дякую, дороженькая моя, что была сегодня за мной, что поразмовляла и мои помылки не выправляла. Тому дякую тебе. Я як мог старався. Дякую. Дарэчы, лекцыі ўжо ёсць. Мы адгодна зрабілі адну лекцыю, якая даступна на нашым Баймі кофе пра калядныя традыцыі беларусаў. І далей мы плануем рабіць розныя іншыя лекцыі, гістарычныя, пра нашу культуру. Таму падпісвайцеся на нашыя навіны і глядзіце аб'яўкі з нашымі апісаннямі і анонсамі такіх лекцый. Беларусь краіна цудаў. Не паспеў я нешта казаць, як уже ўсё ёсць. Мы беларусы, як гэты сельдзірэй. Калі вы хочаце казаць мне, што гэта не сельдзірэй, а салера, напішыце ў каментарах. Дададзіце трохі папулярнасці гэтаму каналу. Мы усе беларусы выраслі з аднаго корню, вось адсюль. І ён такі вялізарны. І таксама смачны. Ён смачны, таму смачныя мы. Калі смачная Беларусь, калі Беларусь ёсць, тады ёсць і мы. Таму, калі вы сядзіце і вам нечага рабіць, рабіце контент. Пейце песні, пішыце кнігі, чытайце лекцыі. Я іх буду слухаць. І іншыя будуць слухаць. Але мы павінны заставацца беларусамі. И коли вы думаете, куда я подевся, где-то я на кухне размаўляю с кем-то из выдатных беларусаў, якія вам распавядуць про тое, что вам рабіць. Ну или про тое, что вы зрабілі не так, а что так. Я вам кажу, чакаю вашего контенту и чакаю от вас. Ну, першы, пусть, няхай будзе такі контент. Вы подпишитесь на канал и напишите комментар. Комментар, и там у комментарах можете отрекламовать свою працу, из-за якой мы туды по ссылочке пойдем. Пакуль, абдымаем.